Рэспубліканскаму грамадскаму аб'яднанню «Белая Русь» 5 гадоў. Сёння ў Брэсце прайшла справаздачна-выбарчая канферэнцыя абласной арганізацыі, дзе, акрамя падвядзення вынікаў работы, адбыліся і выбары новага кіруючага саставу. Звыш 19 тысяч чалавек сёння аб'ядноўвае брэсцкая абласная арганізацыя «Беларусь». Гэта лепшыя прадстаўнікі розных галін вытворчасці, якія сваёй грамадскай дзейнасцю актыўна імкнуцца ўплываць на жыццё краіны. Сярод іх і немало моладзі. Работа строилась чисто только на абсолютно общественных началах, на индивидуальной и общей инициативе. И я считаю, что у нас много есть творческих, интересных людей, которые вносят серьезную лепту в нашей организации. Прыярытэтнымі накірункамі дзейнасці абласной арганізацыі «Беларусь» за мінулыя 5 гадоў былі дасягненні грамадскай згоды, удзел у рэалізацыі сацыяльных праектаў, падтрымка моладзі і грамадзянскі кантроль. Гэта шэфская дапамога ветэранам вайны і працы, шматлікія акцыі па падтрымцы адоранай моладзі, удзел у праектах па развіцці адукацыі і навукі. Те решения, которые принимаются той или иной структурой, я имею в виду вышестоящей, у нас существует очень такой четкий принцип исполнения, и это означает, что организация единая, монолитная, работающая, и, так сказать, ей по плечу очень-очень многие задачи. Сярод новых задач на новый 5-гадовый тэрмін работы грамадскай арганізацыі «Беларусь» сістэматызацыя работы з дэпутацкім корпусам мясцовых саветаў і нацыянальнага сходу Беларусі па вырашэнні праблемных пытанняў на месцах, удзел у выбарчай кампаніі ў палату прадстаўнікоў нацыянальнага сходу краіны і планы па паступоваму пераходу ў новую юрыдычную катэгорыю – партыю. У нас готовится съезд общественного объединения «Белая Русь». Я думаю, что к этому времени принципиально будут решены вот те вопросы, которые связаны с преобразованием общественного объединения в политическую партию. Новым кіраўніком абласной грамадскай арганізацыі «Белая Русь» на чарговыя 5 гадоў абраны рэктар Брэсцкага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта Пётр Пойта. Юрый Печур, Александр Севицкий, областные новины, Брест.